Дети войны. Не пошкодовала война и их, детей, самое необороненное насельніцтва країни. Я ведаю и хочу рассказать іншим, что моя бабуля, Пискун Ольга Константиновна, разом з дорослыми познала усе нястачы военного лихолетия, глядела смерти у вочы. Сям'я складалася з 6 чоловік. Маці Домна, батько Константин і 4 сестры. Я, Полина, Ганна и Нина. Я была самой старейшей. У 1937 году померла маці. Калі пачалася вайна, бацька забрали на фронт. Я засталася одна з малодшымі сёстрамі. Было вельмі цяжка, дапамогі ніякай не было. Восенью 1942 года у вёску прыйшлі немцы. Забрали усіх падлеткаў і адвезлі ў Жыткавічы. Пасадзілі ў таварныя вагоны цягніка. Там ужо былі дзеці суседніх вёсак. Усе мы вельмі плакалі. Ехалі прыкладна 4 дні. Кармілі нас 1 раз у дзень кавалачкам хлеба і міскай пахлёбкі. Калі прывезлі на месца у Германію, высадзілі нас каля горада Кёльна, размеркавалі на 2 групы. Хлопчыкі ў адну, дзяўчынкі ў другую. Пасадзілі ў машыны і прывезлі да баракаў, якія былі агароджаны калючым дротам. Пасялілі нас у гэтыя халодныя баракі. Работы было шмат. Калі нешта не атрымоўвалася, моцна білі. Я працавала на кухні, чысціла бульбу, гатавала ежу, мыла посуд. Даводзілася цягаць 40-літровыя каструлі. Спалі па 5 гадзін у суткі. Астатні час працавалі. У канцы 1943 года нас вызвалілі французскія салдаты. Дома я была у лютым 1944 годзе. Вайна яшчэ не скончылася, таму не пакідаў страх за сваё жыццё. Немцы, калі адступалі, былі яшчэ злейшыя, чым у пачатку вайны. Суседнія вёскі палалі, некаторыя разам з жыхарамі. У полымі помсты гінулі старыя і дзеці. Вызвалілі дзедаўку летом 1944 года. Люди, захоўвайце мир. Мы, дети, не хочам паўтарэння вайны.